Кастынг-юная тэлізорка ў самым разгары. Таленты з усёй вобласці ўжо паспелі прадставіць на абмеркаванні журы свае візітоўкі, расказаць пра сябе ў цікавай форме. Час даведацца пра творчыя зацікаўленасці канкурсантаў. Хтосьці будзе ўражваць песняй, хтосьці танцаваць, дэкламаваць верш альбо заявіць пра сябе ў арыгінальным жанры. У паўфінале на сцэне Гомельскага абласнога драматычнага тэатра больш як 80 удзельнікаў. Тых, хто на рэгіянальным адборы пацвердзіў сваё права на выступленне. Журы вызначае лепшых адразу па некалькіх крытэрыях. Гэта і артыстызм, і фотагенічнасць, і добрая дыкцыя. Талантлівы чалавек, талантлівы ва ўсём. Пей, танцывай, чытай стихі, легко. І гэта ўсё а нас. Приручі меня. Но у меня так мало времени. Мне еще надо найти друзей и узнать разные вещи. У людей уже не хватает времени что-либо узнавать. Они покупают вещи готовыми в магазинах. Но ведь нет таких магазинов, где торговали бы друзьями. Безумоўна, выступленне кожнага варта ўвагі, але ўсё ж такі, каб увайсці ў фінал, трэба аб'ектыўна суаднесці ўласныя жаданні з рэальнымі магчымасцямі. Пра гэта добра ведаюць удзельнікі са Светлагорску, таму каб уразіць журы і гледачоў, дэманструюць свае лепшыя якасці. Каждый детский телеведущий обладает разными качествами. Каждый считает свое качество лучшим и подбирает под себя именно те качества, которые ему нужны. Нужно быть более эмоциональным, нужно быть смелым, нужно уметь импровизировать, нужно сделать так, чтобы тебя запомнили. Усе гэтыя якасці спатрэбяцца ў наступным конкурсе «Чытанне з паперы інфармацыйнага паведамлення альбо ўрыўку з мастацкага твору». Галоўная задача – данесці навіны да публікі так, каб журы захапілася. Конкурс падобнага рода мы праводзім впервые. Это у нас, скажем так, кромная ласточка. Надеюсь, что все получится. И самое главное, я очень надеюсь, что после проведения этого конкурса мы не ограничимся, и потом мы выйдем на создание новых интересных телепрограмм, предназначенных для детей и для юношества. Любые творческие конкурсы для школьников – это очень важно, потому что именно в детстве формируются те профессиональные будущие качества, которые выбирает сегодня сам ребенок. Пераможцаў паўфіналу і ўдзельнікаў заключнага этапу выберуць шляхам закрытага галасавання. На працягу 2 дзён журы будзе вызначаць лепшых. Вынікі будуць размешчаны на афіцыйным сайце тэлерадыёкампаніі «Гомель». Імёны ўладальнікаў галоўнага прызу, заключэнне контракту на стварэнне і вядзенне дзіцячай перадачы ў прамым эфіры «Беларусь-4» стануць вядомымі ў чэрвені падчас прамой трансляцыі на тэлеканале. Сачыце за эфірам, прымайце ўдзел у смс-галасаванні, якое будзе адкрыта падчас эфіру. Юлія Барысавец, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».